Цямнюткі, а на сэрцы ціснуць смуткі. Жыць на вёсцы хлеб нялёгкі. Бацьку ўсё ж няма палёгкі, хоць і меў ён двух сыноў. Жыў, як той батрак у паноў. Рана з пеўнем прачынаўся, на надворку завіхаўся. Сынкі ж прозна прачынались, гаспадаркі не кранались. Ні кабылкі, ні каровы, добра бацька быў здаровы. Вось ужо ў нашай вёсцы рана, ён гатуе ім сняданак. Зараз бацьку слова дайма, ды з ім разам заспявайма. Рана раніца з небам граецца, апранаецца ў пунцовыя штаны. Рана раніца, печы паляцца, яйкі смажацца, ды з мачанкаю бліны. Працаваць пачні ты зранку, на надвор'е не глядзі, а цем сенцах ды на ганку сюды рукі прыкладзі. ночы ідзе праз нашу вёсачку падарожніца, а можа, і чараўніца. А на выгляд дык жабрачка, не дать не взять. Жабрачка ідзе ды спявае. З дальнего краю родной земли вольно иду праз лясы и со старой казки до вас я пришла, и цуды чары с собой принесла. Ветер плешея мех на пляши, в справах імкнуся усім помогчи. Хоць я жабрачка, нібы жабрак, мимо бяды не пройду аніяк. І вось, пакуль сынкі гулялі паволі, быццам нешта ведаючы, зайшла такі да бацькі гэта дзіўная жабрачка. Разгаварыўся з ёю бацька, накарміў, напаіў, ды на сыноў паскардзіўся. Выгадаў дзяцей, а дапамогі на старасць аніякай. Думаў я, думаў, як мне сыноў адвучыць ад благой звычкі. Але нічога не магу прыдумаць. Да, выслухала я твою скаргу. Ёсць у мяне парада, што трэба рабіць, каб прывучыць сыноў да гаспадаркі. Як нашы продкі казалі, ведаеш? Дзеці балуюцца ад мачынага блінца, а разумеюць ад бацькавага дубца. Ты дзе ж на іх дубца знойдзеш? Самі ўжо як дубкі. Твоя праўда. Трэба было дубец ужываць, калі дзеткі папярок ложка ляжаць. А яны хай спазнаюць адзіноцтва смак, ды кошт працы, поту і мазалёў. Нельга дзяцей нам паволі пускаць, парабкам будзеш на іх працаваць. Хай бо спазнаюць бацькавых слёз, хай зразумеюць складаны іх лёс. А вось і сынкі мае карміцелі. Чым бацьку частаваць будзеце? Не, бацька, сёння нічога не прынеслі. Што гэта вы вочы ў лапці уткнулі, марнатраўнікі? І торбы пустыя, пустыя страўнікі. Ну чаго ты, бацька? Сёння нам не пашанціла. Але ж заўтра напалюем. Эх, Ты не рыбачыў? усялякія выпадкі адбываюцца. Каб ведаў ты, што са мною сталася, І са мной. ты б нас не лаяў. Шанчуткі, паляўнічы хлопча, па лясах на вылёт суткі дарма лапці топча. Носят плетки злые тетки, те их разуменні. Кажуть, ловить ён не плотки, толькі ля тудзенні. О, запрятали до, а чим тут марить треба? Диву да, Бороди бяда, Боє зіркать коса пальца, власним носом не руш нашим рої, ти пані покої. Треба глотка на болотах, ловись як у барти, а замість. Кажуць, д'ябальскія жарты. Паляўніча то здабыча, мядзведзь клышаногі. Ён дзярэ, а не казыча, як куды наўцёкі. Сёння з самага ранку натрапіў я на чараду коз. Была там каза з казлянятамі, ды стары козёл барадаты. Але толькі злажыўся, каб выстраліць, дык у козла ліха на яго, у ноздрах восы заказыталі. Ён як чмыкнуў, дык цэлы рой восаў вылецеў, ды давай козу з козлятамі кусаць. Ну яны пасманілі, як шлёдры ў кушчах, я за імі выскачыў на палянку, а там стаіць на задніх лапах вялізны мядзведзь, вельмі злосны. Загналі на самую елку і сядзеў там увесь дзень, пакуль мядзведзь не сышоў. Я на беразе з вудою паплавок цікую, бачу рыбу пад вадою, вялікую такую. Ды схапіў шчупак прынады, у мяне ён цягне, не ўсхапіўся, не дарады, апынуўся ў багне. Сижу вот я на беразе, цікую за паплаўком. Раптам нейкі шчупачышча, цап за кручок і на дно. Я звычайна цягну, аж мне рукі адрываюцца. Я цягну да берага, думаю, ухаплю рукамі, а шчупак і хвастом лезь зубамі, ой, ледзь рукі мне не адкусіў. Ой, і бывай здароў. Ой, не ўтрымаўся я, болтых у ваду. О, ледзь выкарабкаўся. Ух. Потім то, а чим тут мають стрибати куда, вороги беда. Потім косом бай, за власним носом не руш нашим рої, ти пані спокої. А чим тут мають стрибати куда, вороги беда. Потім косом бай, за власним носом не руш нашим рої, ти пані спокої. Пустабрэхі вы, хлопцы! Усялякія небыліцы выдумляеце, каб толькі перад бацькам апраўдацца. Вот што, сынкі, ёсць у мяне далёкая радня, пайду я да яе. А вы жывіце, як сабе хочаце. Куды ты, бацька? Да радні пайду. Бацька, ты куды? А ой, сабраўся і пайшоў. І засталіся сынкі на гаспадарцы у адных. Вось доўга яны гаспадарылі ці нядоўга, але дажыліся да таго, што, як кажуць, і ў рот няма чаго пакласці. Вось пачалі высвятляць, хто ў гэтым вінаваты, штодня спрачацца пачалі, а праўды так і не знайшлі. Толькі вось, праз пэўны час, чараўніца ідзе да нас. Ладны спеў праз вёску льецца, у хату дабрату імкнецца.